Мы ўсё ж спынімся ля стэнду з фірмовымі гадзіннікамі ад кампаніі Hey-BY і з завода гадзіннікавага завода Луч. Вераніка, якая прэзентуе гэтыя унікальныя гадзіннікі з беларускім арнаментам, адкуль з'явілася гэта ідэя? З чаго раптам? Як адкуль? Паглядзіце, які папулярны беларускі арнамент стаў апошнім часам. І сапраўды вось гэта ідэя нарадзілася ў размове з армянскімі сябрамі. Яны сумавалі па тым, што ім не хапае чагосьці нацыянальнага, і мы з сяброўкамі таксама сумавалі па тым, што ім не хапае чагосьці нацыянальнага. А паколькі я ў гэты час якраз выкладала англійскую мову на заводзе Луч, на заводзе Прамень, я паглядзела, што гадзіннікі гэта вельмі цікава, іх робяць вялікія прафесіяналы, то мы падумалі, чаму б не зрабіць такую серыю гадзіннікаў. Гэта робіцца проста, гэта спецзамова ад завода. Завод вельмі любіць такія спецзамовы, таму што ён як бы робіць аутсорсінг сваіх такіх маркетынгавых. Любую замову можна зрабіць на заводзе? Калі замова большая за пэўную колькасць, то так, можа кожная карпорацыя. Калі парэкамендаваць Юлія і Вераніка? Тады бліжэй. Што пойдзе для маёй рукі? Ну тут яшчэ на сімвалы трэба глядзець. Сонца, там нябесны агонь. Можа быць, з гэтым таксама можа быць звязана. Вы падумайце, што вам бліжэй. Я думаю, Вячеслав, вы агонь. Агонь? Значыць, вось гэта, значыць, гэта я. Ну, давайте цяпер, Юля, мне здаецца... А можа примерить? А можно примерить? О, давайте поспробуем. Давайте мы как наденем, вы уставите. Нам сказали, окей. Все, бывай фестына. Одно одно, як сказано у Біблії. Буду патрыётам абсалютным. Зрэшты, у мяне калісьці быў гадзіннік Луч з выявай пагоні. Быў такі час, калі Беларусь здабывала незалежнасць, тады таксама лімітаванае выданне было. Ну і як? Фрызуры. Любімы колер, все, тады, Юля, гэта вам? Жаночыя гадзіннікі таксама будзе выпускацца. А скажите, колькі прыкладна будзе каштаваць такі гадзіннік? Прыкладна мы арыентуемся на 1,5 мільёны. Недзе так. Ну, таму што японскі механізм, якасць добрая, гарантыя. То бок мы арыентаваліся на той рынок больш такой штучнай прадукцыі. І сапраўды іх толькі па 50 кожнага. Ну, это выдатна. Я думаю, што вельмі варта пажадаць вам поспеху, і каб услед за гэтымі гадзіннікамі з'явіліся у вас нейкая новая лінейка, новыя ідэі. А скажыце, а як на заводзе, гадзіннікам заводзе беларускай мовы карыстаюцца людзі? О, вы ведаеце, яны не супраць яе, прынамсі. Вось па той час, як я там працавала, ніхто не меў ніякіх прэтэнзій наконт таго, што можа быць камунікацыі па-беларуску. Вельмі мілыя, вельмі прафесійныя людзі. Вельмі прыемна з імі працаваць. А што вас прывяло да беларускай мовы? Коласаўскі ліцэй. Коласаўскі ліцэй. Ну тады зразумела. Все адтуль, я, між іншым, каб ведалі, адзін з першых выкладчыкаў гэтага ліцэя. Так што поспеху вам у вашых такіх цікавых творчых пачынаннях.